вітання. Ми жадаємо вам самої цудовної раніці. Сёння просто обов'язково треба обмінюватися повітряними поцілунками. І ведаєте чому? Тому що сьогодні день повітряних поцілунків. Дарите їх усім знайомим. І обов'язково посилайте свої усмішки. А я ще, Лісик, ти можеш подарити нам з Маргариткою квітки. Это чому? Що у вас за свято? День дівчинок? Да ні, просто цудовний день. А ми твої ліпші сяброки. Тому давай, Лісик, хутенько біжи за квітками. А за якими? За якими-небудь самими пригожими. І з якими зв'язана яка-небудь незвичайна історія. Тоді мені треба подумати і успомнити усі квіткові історії. Може тобі комп'ютер піднести? Дякую, але самые незвичайные історії я змогу знайти у своїй голові. Треба тільки добре пошукати. І довго ти шукати будеш? Коли ви не станете мені перешкоджати, я хутко справлюся. Дівчинки, а що ви робите? Усё для того, каб табе лепш думалася. Каб твоя разумная голова и уши не перегрелись от великой напруги. Дівчинки, лепш буде, коли ви некалькі хвилиночок помовчите, а я змогу засяродитися на корисної інформації. Помолчать? Маргаритка, хіба ми можемо мовчати в таку цудовну раніцю? Не, не можем. Пакуль Лесик буде думати, прапаную мультфільм поглядеть. Цудовно! Долучайтеся! Квітка, Маргаритка, Ружа, незвичайна історія. Лесик, ау! Ау, ти нас чуєш? Легенда, незвичайна. Лесик, ау! Ти нас чуєш? Хіба вас можна не чуть? Ви перекричите кого завгодно. Ми чекаємо самих цікавих квіткових історій. Я готовий, слухайте уважливо. У нашей Маргаритки вельми кветковое ім'я. А що ти ведаєш про гэтыя пригоженькие кветочки? Одна легенда, зв'язана з рицарами. Ой, цікаво послухать. Калі закаханы рыцар прапаноўваў сваю руку і сэрца даме, ён абавязкова дарыў ружу з міртам. А вось калі дама адказвала ўзаемнасцю, яна адпраўляла рыцару кветку Маргарытку. А я і не ведала, што Маргарытка такая дзіўная кветка. А калі ў даўнія часы дарылі нарцысы, гэта азначала, што з вамі вельмі жадаюць сустрэцца. Уяўляю, што раніцай настаўніца дасылае кожнаму свайму вучню па нарцысу. Гэта значыць, што яна чакае ўсіх на урок і просіць не спазняцца. А калі вам хто-небудзь падорыць рознакаляровыя браткі, гэта будзе азначаць, што нехта вельмі жадае, каб вы яго ўспомнілі. Толькі прыйдзецца разгадаць рэбус. Хто гэты таямнічы нехта? Кветкавую мову не так проста зразумець. Трэба доўга трэніравацца. Затое цудоўная гульня атрымаецца. А я ўспомніў легенду, чаму незабудку так назвалі. Расказвай, мне вельмі падабаецца гэтая прыгожая кветка. У вельмі далёкія часы, калі кветкі яшчэ не мелі аніякіх імёнаў, маленькая беленькая кветачка вельмі хвалявалася, каб не забыліся даць ёй якое-небудзь імя. І гаварыла: «Не забудьцеся пра мяне, не забудьцеся пра мяне». Ой, бедненькая маленькая кветочка. Яна бясконца прасіла даць ёй імя. Яе так і назвалі Незабудка. Вельмі прыгожая легенда. А мне спадабалася гісторыя пра Маргарытку. І цяпер я ўпэўнена, што кветку назвалі ў гонар маёй любімай сяброўкі. Не, Касечка, усё наадварот. Спачатку была кветка, а потым маё імя. Не-не-не, ты, Маргарытка, дала імя кветцы. Дзяўчынкі, мы так і не вырашылі, якія кветкі вам дарыць. Нам усе летнія кветкі падабаюцца. А ты, Лесік, сам вырашай, якія дарыць. А мы пакуль што з Маргарыткай і з усімі гледачамі добраранка будзем глядзець мультфільм. Дзяўчынкі, трымайце, калі ласка, кветачку. Лесік, ты жартуеш? Паабяцаў нам кветку падарыць, а сам пусты вазон прыцягнуў. Гэта і ёсць мой сюрпрыз. А мы і пакрыўдзіцца можам. Я спецыяльна прынёс вам вазон.
вы станете за ім даглядаць, паліваць, да сонейка паварочваць. А потым з яго вырасце кветка. Толькі якая яна будзе, мы даведаемся пазней. Так я і задумаў. Вам падабаецца? Толькі скажи, на якую літару назва кветкі пачынаецца. А, хітранькія якія. Набярыцеся цярплівасці. Лесічак, дай нам падказ. Ну, одну літару і ўсё. Добра. А назва кветкі пачынаецца з маёй любімай літары. Л. Кветка Лесік? Не, назва яе гучыць па-іншаму. Паспрабуйце здагадацца. Сябры, дапамажыце нам, якія кветкі на літару Л вы ведаеце. Гучна давайте свае адказы. О, першы адказ прыляцеў да нас. І гэта лілія. Гледачы падказваюць, што гэта можа быць і ландыш. А мы з дзяўчынкамі даем адказ. Лаванда. А можа лотас? Такі вялікі і велічны. Лесік. Які правільны варыянт? Правільны варыянт? Ой, не скажу. Няхай кветачка вырасце, тады даведаецеся. Будзем самымі лепшымі гаспадынямі. Маргоша, давай по чарзе кветку паліваць. Так. Пі, кветачка, пі, і расці хутчэй. А пакуль дзяўчынкі кветкай займаюцца, я прапаную паглядзець чарговы мультфільм. Маргарытка, я, напэўна, сёння не пайду гуляць. Гэта чаму? Таму што буду тут з кветкай сядзець. А ты з ёй на вуліцу выходзь. Не, што ты? На вуліцы многа сонца. Кветачка можа апёк атрымаць. Дарэчы, як і мы з вамі. А я для іх капялюшек прыдумаю і сама змайструю. Толькі сама не забудзьце капялюшак начапіць. І тады любая летняя прагулка пройдзе цудоўна. Сябры, а давайте сустрэнемся і пагуляем разам. З усімі гледачамі добраранка. А чаму не? Мы можам наладзіць гонкі на роварах. Хто з намі? Мы! Пабеглі! Толькі пра сустрэчу ў добраранку не забудзьцеся. Яна адбудзецца ў панядзелак зранку. У нашым добраранку! Пабеглі! Пабеглі хутчэй!